Добрый день. У нас наближаецца масленка, таму мы вырашылі вам крыху распавесці пра масленічныя стравы. Пачнем з таго, што да масленіцы рыхтаваліся менавіта стравы розныя загадзя, бо это ўжо перад пастом, мяса асабліва есці нельга, селянін імкнуўся нарыхтаваць больш малочных страваў. А як бы вясна, каровы не тое, каб шмат малака даюць, а часам это яшчэ выпадала на нармальную снежную пару, таму ўсё рыхтавалі загадзя. Ну, так і апісваюць, што масла загадзя рыхтуем і сыры да Петра і Паўла і асабліва да масленкі. Увогуле, калі браць нашы малочныя прадукты, то селянін малако ў чыстым выглядзе амаль што не ўжываў. Ну, як бы яно выпіваў, як ён ёсць, но малако не захоўвалася. Малако адразу перапрацоўвалася на розныя іншыя стравы, якія можна было захоўваць на працягу доўгага часу. І вось як гэта рабілася. Залівалі нашае малако звычайна ў просты гаршок і адстаивалі. Уверх падымаліся вяршкі, сметанка, унізе заставалася малако. Вяршкі здымалі, і тое, што засталося падкіслае, з яго рабілі сыры альбо тварог. Ну, гэта просты селянін, у которого не было спецыялізаванага посуду, адстайваў у звычайным гаршку. Больш заможныя ж гаспадары для адстойвання малака мелі вось такія спецыяльныя адстойнікі. Ён выглядае як такі вялікі слоік, но ён мае ўнізе кранік і вось такое вакенца. Гэтае вакенца знутры закрывалі альбо спецыяльна выдзеленай скурай мачавого пахіра, альбо кавалачкам шкла і залівалі сюды малако. І вот па вакенцу глядзелі. Калі тут ужо больш-менш празрыстая вадкасць сыроватка пайшла, значыцца сметанка паднялася наверх. І тады забівалі чопікам, вымалі чопік і злівалі вось гэтую сыроватку, а пасля вымалі з адстойніка сметанку. Такія адстойнікі рабіліся толькі ў буйных ганчарных цэнтрах, гэта ў нас з глыбокага. Таксама у Поразаве рабіліся адстойнікі, у Ракаве, у Івянцы, у Міры. То бок месцы, дзе былі мястэчкі, быў попыт, бо ўсё ж таки это больш ужо такая будзе местачковая культура. Ну вось цудоўна, мы скарысталіся нашым адстойнікам, знялі сметанку, атрымалі нашу суроватку. Што з ёй рабілі далей? З яе рабілі сыры. Было два варыянта, якія сыры зрабіць. У яе залівалі ў звычайны гаршок і адпраўлялі ў печку, добра пратопленую, альбо печка пасля выпечкі хлеба адразу, альбо спецыяльна з гэтай нагоды пратопленая. Там яно стаяла, бурліла, варылася і атрымлівалася такія густыя камы. Іх сцэжвалі. Вось, маглі быць такія спецыяльныя керамічныя рэшаты, праз якія іх сцэжвалі, маглі проста запускаць у тканіну ў клінок і сцэжваць. І пасля маглі вось гэтыя камы, вось той наш атрымаўшыся сырок-тваражок, проста захоўваць як брынзу у гаршку, заліўшы зверху таплёным маслам. І альбо маглі нават так захоўваць, і яно спакойна паўгады магло стаяць. Маглі жа зрабіць клінковы сыр. Для гэтага, вось пасля таго, як мы это злілі, у макотры гэта ўсё пераціралі з кменам, солью і некаторымі іншымі прыправамі, хто што меў, хто дадаваў, пасля чаго гэтым начыннем набівалі спецыяльны клінок, пашыты з тканіны, і адпраўлялі пад прэс. У нас тут такі прэс даволі цікавы. Ну, канструкцыя паўсюль была аднолькавая, две дошкі. Толькі звычайна наверх клалі камень. Тут жа у нас мадэрновая, у нас шруба, мы маглі заціснуць, наколькі нам трэба, гэты клінок. І вось гэты заціснуты клінок, пакуль адтуль вся вадкасць не выльецца, паціснуты недзе суткі стаяў. Пасля чаго наш клінок в тканіне вымалі і адпраўлялі сохнуць. Сохнуць яго маглі павесіць ля печкі на ашостак, а даволі часта яго вешалі на гарышча, і там ён вісеў таксама недзе паўгады, пасля гэтага яго елі. Але, як распавядаюць, вось гэты клінок, который доўга вісеў, ён становіўся такім цвёрдым, што проста так яго з'есці было складана, і яго крыху растаплівалі ў пячы, каб ён памягчэў, і толькі тады яго ўжывалі. Вось такі атрымліваўся цудоўны клінковы сыр. Увогуле, з гэтай нагоды ёсць такі цікавы жарт, што калі еўрапейцы прыязджалі на нашы землі, яны казалі, што тут, ва ўсходняй Еўропе, як бы нашым славянскім абшары, нармальных сыроў не робяць. У іх ёсць толькі адзін нармальны сыр, і то яны чамусьці называюць тварагом. Ну, вось такая была цікавая традыцыя, і, дарэчы, вось гэтыя нашы белыя сыры, рыхлыя, вельмі цэняцца, каштоўныя, і зараз гурманы іх любяць. Шкада, што раней амаль у кожнай хаце можна было такое самастойна зрабіць, зараз як бы мала хто з аматараў гэтым займаецца. Ну што ж, мы разабраліся, што рабілі з сыраваткай. У нас засталася сметанка. Што ж рабіць са сметанкі?
Со сметанки у нас звычайно білі масла. Но не толькі білі. Самым простым, самым архаічным шляхам вырабу масла была варка масла. То бок нашу сметанку адпраўлялі ў гаршочак, гаршочак адпраўлялі ў печ. І там у цёплай печы тлустыя камы падымаліся наверх, і вот пасля іх здымалі, працэжвалі, з гэтага рабілі масла. Ну, а самым простым, самым распаўсюджаным інструментам для вырабу масла у нас была маслобойка. Вось перад намі, зараз пасунуся, самая такая популярная, самая поширенная на территории Беларуси маслобойка. Сюда у нас заливали сметанку. Внутри у нас есть такое цудоўное, милое кожному белорусу слово крыжачок. И вот этим крыжачком сбивали наше масло. Просто сидели и били, покуль оно не начинало там сбираться у камы, и после его сцеживали. Якби, каб збіць масла, нам мінімум паўгадзіны працы трэба. Насамрэч тут шмат што ўплывае. Былі цэлыя схемы забабонаў, калі можна біць, калі нельга біць, там і квадра месяца ўплывала, ўсё іншае ўплывала. Калі ты доўга біў, а ў цябе масла не збівалася, лічыла, што тваю бойку сурочылі. Звычайна, ты магла зрабіць малочная вядзьмарка. І тады яе трэба было свянцонай вадой амыць, каб яна запрацавала. Калі доўга масла не збівалася, можна было крыху солі насыпаць, і тады лічылі, адразу ж масла пачне збівацца. Даволі часта за гэтыя агрэгаты садзілі дзяцей. Ну што, дзеці малыя, энергіі шмат, дзяваць няма куды. Ну хай сядзяць, масла б'юць. Сидзелі і білі, было такое вот своеасаблівае пакаранне. Ну, гэта вот самая такая простенькая маслобойка, якая, бадай што ў кожнай хаце у нас была. Но ёсць у нас у калекцыі і больш цікавыя маслобойкі. Напрыклад, вось такая цікавая маслобойка. Давайте я пераверну, каб мне было зручней. Выглядае яна у нас як ліра. Мы ўнутр заливали сметанку, вставлялась крышачка. Унутры конструкция як у мотовила, як бы такая рамка на 4 концы. И вот мы ручку крутим, эта рамка внутрь ходит, б'еть нашу сметанку, и у выніку збивае таксама камы масла. Яна, гэтая рэч вельмі цікава тым, што яна зроблена не бандарным шляхам, яна з гнутага шпона роблена. Ну, зразумела, што гэта ўжо у нас будзе не сялянскі побыт, а хутчэй местачковы. Ну, а ёсць яшчэ ў нашай калекцыі вось такая цікавая маслобойка. Гэта вось прыклад кемлівасці нашага селяніна, тому што чалавек, відавочна, бачыў, як працуюць млыны, тут такі цудоўны перадатачны механізм, як на млыні, і уцяміў, што можна так і бойку для масла зрабіць. Як бы рэч такая унікальная, калі вось такія маглі вырабляцца, вось такія вот нашы арфы, маглі вырабляцца больш-менш прамыслова, там на продаж ісці, то вось гэта чалавек рабіў выключна сам для сабе. Ну, шкада, што не запатэнтаваў у тыя часы. Ось тут у нас унізе есть штырок, трэба, каб ён упіраўся ў дно, і тады вось так вот яна нармальна круціцца, і вось гэтыя нашы лопасці збіваюць сметанку на камы на масла. Ну што ж, вось 3 розных варыянты, як можна было збіць масла. Яшчэ я распавядаў, што яго варылі. Маглі яшчэ збіваць масла ў бутэльцы. Ну, шчыра, я слаба уяўляю, як гэта ў бутэльцы, хутчэй у якім-небудзь слойку, куды проста налівалі ўнутр нашу сметанку і трэслі, яно само аб сценкі білася і збівалася ў камы. Ну, добра, мы масла збілі, нам трэба з ім нешта рабіць далей. Мы вот тое, што вылівалі, праз клінок прапускалі, сцэжвалі, бралі вось гэтыя. І для захавання, а часам і для продажу масла, былі вось такія цікавыя рэчы. Фунтоўка. Такая вот формашка, унутры поршень. Для чаго гэта? Мы яе па самае вот так вот акуратна запаўнялі нашим маслом, заполнили, плотно набілі, і пасля на стол вось гэты брусок масла выдавілі. Тут, чаму яна фунтоўка, роўна 1 фунт масла па аб'ёме ўжо было выверана, атрымліваўся. І пасля такімі брускамі можна было гэтым маслам і гандляваць, можна было ў такіх брусках яго захоўваць. Масло захоўвалі ў звычайных керамічных гаршках, і заліваючы сверху холоднай вадой і абсыпаўшы солем. І таксама даволі доўга, паўгады спакойна ў клеці стоячы, яно магло захоўвацца. Ну што ж, а цяпер мы пераходзім ад тэорыі да практыкі. І мы сёння з вами зробім звычайныя бліны, адну з самых такіх распаўсюджаных страваў на масленіцу. У нас памылкоўна лічаць, што блін это сімвал сонца. Да не халеры. Блін на масленіцу гэта памінальная страва. У славян бліны спрадвеку былі памінальнымі стравамі. І на ўсе вялікія святы, калі да нас прыходзілі дзяды, і непасрэдна на дзяды, на стале прысутнічалі бліны. Ну што ж, мы будзем рабіць такія даволі простенькія бліны, якія можна зрабіць і зараз. Раней, конечно, бліны рабіліся ў асноўным на закваске.
но закваску брали з дзяжы, каб заквасіць бліны. Пасля пачалі рабіць на сыроваткі падкіслай, ну, за неимением падкіслай сыроваткі мы будзем рабіць бліны на кефіры. Яно нам асабліва ні на што не паўплывае. Ну што ж, бярем яйкі і пачынаем все это рабіць. О, какая прелесть. Так, додаем кефирчика. Так, есть у нас такая штука, называется колотовка. Это наш белорусский миксер. Працуе вот так. Ну, мы будем робить аккуратно, каб ничего не забрызгать. Ну, в принципе, так. Можно як звычайным венчиком так само працаваць. Так, галоўны наш ингредиент. Конечно же, мука. Соль, цукор по смаку, но обовязково и того додать, потому что что-то у нас является узмацняльником смаку. Соль. Цукор. И гашеные воцетом соды, каб блины лепш узняліся, каб были такие больше толстенькие и смачненькие. Холера. Ну что ж, тесто готово, приступаем уже непосредственно до смажения наших блинцов. Звичайно, их смажили у печи, на вуглях ці на добром жарі. Ну, так як ми сьогодні на свіжому повітрі, смажити будемо просто на вуглях. Но ми використаємо ось таку цікаву штуку, цікаву, яка називається триножник. Його ставили у камінок побач з печкою, коли треба було хутінь, звісно, посмажити ці погреть. Такий наш триножник, беремо пательню. Смажить мы будем на сале. Вы, конечно, можете зауважить, какое сало, масленка ж, масляный тыдень, уже мясо не ели. Уже ж там все, полусказу по понеділок. Ну, сало, по-перше, не мясо. А по-другое, як занотаваў Чэслаў Пяткевіч на рэчыцкім палеце, у чацвер і ў нядзелю на масленічным тыдні беларусы, палешукі прынамсі, маглі есці мяса. І пра гэта нават там ёсць вельмі такая цікавая байка. Значыцца, пришел один богатырь, ну так называли заможных людей на Полесье, да папа. Вот на Масленицу ты не пытается, батюшка, ну глядите. Вот неделя, а завтра ж ужо полоскозуб, Великий пост пачынаецца, як бы мясо есть и нельга. А вот калі я сегодня вот штосьці з'ем мясо, и у меня между зубами застране. Вот завтра то, что застряло у роте, засталось между зубами, это можно съесть, и не будет это грехом. Поп таки подумал. Ну, коль меж зубов, то грошно не буде, можеш з'їсти. Приходить этот богатир додому, каже жонки, режь порося, ставь запікатися. Ти що, завтра ж все, полоскозуб. Сказав, режь порося, ставь запікатися. Ну, жонка спекла порсюка, вечером кладется спать, бере этого смаженого порсюка, кладе побач собой, бере хвостик порсюка и затискає между зубами. Хлысь, так и заснул. Проснулся зранку, рот открыл. Так. О, у меня ж порсюк у роте захрас, а батюшка сказал, что не грешно. И, короче, понеділок, все уже там мясо ничего молочного не едут, а он сидит и вкушає порсюка. Так, треба растопить сало. Как у нас тут пожары. О, ну накрывается по крысе. Как будет.
Што ж, мы ўсе звыкліся да таго, што бліны такая галоўная масленічная страва. Існуе такое памылкоўнае меркаванне, што блін это сімвал сонца, вон сонейка, масленка, вясна, сыход зімы, но насамрэч гэта далёк не так. Блін гэта памінальная страва. Ён прысутнічае ва ўсіх памінальных абрадах, на дзяды, на ўсе застолі. Ён прысутнічае на вялікіх каляндарных святах, якія таксама лічацца, што дзяды да нас прыходзяць. І у тым ліку на масленку. Дарэчы, это такая галоўная асаблівасць, адметнасць беларускай масленкі, што ў нас вось гэты культ продкаў на масленку захаваўся больш, чым у нашых суседзяў. У нас на Беларусі нават у суботу перад масленічным тыднем нават спраўляюцца масленічныя дзяды. Дым у вочы. Конечно, у печы это было б лепей, но таксама атрымліваецца даволі прыгожа. Дарэчы, яшчэ заўважым адну асаблівасць беларускай масленкі. Вот у нас у масавай такой свядомасці шырокая масленица, цэлы тыдзень гуляннем. Юху! Пётр I будаваў драўляныя горкі ў Піцеры, і на іх каталіся ўсе на санях. Полныя скамарохі, там цыгане, мядзведзі, бубны. Ну да, такое было, толькі не ў нас, а ў Расіі. У Беларусі, з чым была яшчэ адна спецыфіка масленкі, што масленіцу звычайна святкавалі не цэлы тыдзень, а толькі другую палову тыдня, ад чацвера да нядзелі. Першыя пару дзён это лічыліся паўсвятымі, но вот асноўныя гулянні ад чацвера да нядзелі. І чацвер гэта валоссе, конскае свята. Ён часам супадаў з святам святого Уласа, календарным часам не супадала, но вось это чацвер, дзень, калі шанавалі коней, калі аб'язджалі маладых коней і маладых волаў. На масленку вельмі шмат чаго у нас накіравана на плоднасць. Плоднасць жывёльную, плоднасць раслінную і плоднасць чалавечую. І вот якраз такі каталіся на конях. Для чаго? То паўсюль у нас святкуецца, чым далей ты на коні уедзеш, тым вышэйшы у тебя будзе лён. Катались на орелях, чым вышэй ты на орелях прокатишься, тым вышэйшы у цябе будзе лён. Это тычыцца нашай плоднасці непасрэдна зямельнай. Но шмат стымулявалі і чалавечую плоднасць. На масленіцу у нас усхвалялі тых, хто ўжо пашлюбаваўся, хто вот у год між масленкамі пашлюбаваўся, да іх прыходзілі ў госці, ну і вымушалі частаваць тых, хто прыйшоў. Но это было такое схваленне. І рытуальна, сімвалічна каралі тых, хто дасягнуў шлюбнага ўзросту, но пры гэтым да шлюба яшчэ не ідзе. Ну, самы пашыраны варыянт это абрад вешання калодкі. Калі вешалі калодку, за калодку трэба было адкупіцца. Не замужняму, не жанаты, як бы адкупаліся як? Ну, вялі хлопцаў у карчму. Калодкі былі зусім розныя. Это мог быць пень, гэта мог быць селядзец, гэта ў больш познія часы мог быць просто спічачны коробак акуратна праешны. Ой, Мікола, што это? Глядзі, калодачку павесілі, давай адкупайся. Хадзем у карчму. На Палесе занатаваны такі цікавы момант, калі дзяўчаты вешалі калодкі, вот это хлопцы маладым, яны перад хлопцамі просто рассцілалі чырвоны паяс. Типа, все, адкупайцеся. Вось момант таксама, момант стымуляцыі чалавечай плоднасці, гэта калі шанавалі бабку-павітуху. Ездзілі шанаваць бабку-павітуху, усе, каго яна прымала яе нарачоныя ўнукі, бо яна просто асацыявалася з плоднасцю. Ну і, канешне, нашы ж эратычныя абрады, якія ў нас на Віцебшчыне, на поўначы Беларусі захаваліся, пахаванне дзеда ў першы дзень, бо дзед касцёй падавіўся, і пахаванне бабы ў апошні дзень, бо баба масілкам падавілася. І это просто свята эратызма і гумару. Ну вось праз такі гумар таксама ўсхвалялася непасрэдна сама чалавечая плоднасць. Што у нас там з блінам? О! Готово! Можно кушать. Такий пригоженький блінок. Што ж, ось такі у нас атрымаліся смачныя бліночкі. Ой, смакота. Што ж,
Запрашаем вас таксама прыехаць да нас у музей на Масленку 13 сакавіка, пачатак а 12 гадзіне, каб таксама адведаць смачных бліноў і дазнацца, як жа ўсё ж такі нашы продкі спраўлялі масленіцу. Будзем рады вас чакаць у нашым музеі.